Добрый день, дорогие дети, добрый день, дорогие бацькі. Сёння мы з вами пішам дыктант па беларускай мове для 5 класа за першае паўгоддзе беларускае мора. Калі ласка, пасярэдзіне записываем. Беларускае мора. Беларускае мора. А зараз уважліва слухаем дыктант. Нарач – самае вялікае возера Беларусі. На паўднёвым усходзе з возера выцякае рэчка Нарач. Яе мясцовыя жыхары называюць нарачанкай. Звілістай стужкай прабіваецца рэчка сярод топкага балота, якое зарасло хмызнякамі, аерам і чаротам. На поўначы бераг возера закругляецца, набывае форму чашы, якая да краёў напоўнена вадой. З усходняга боку віднеецца паўз возера дарога, абапал якой высяцца сосны. Справа цягнецца сухі сасновы бор. На паўднёвым беразе лясоў няма. Да вады апускаюцца спадзістыя ўзгоркі, на якіх расце толькі трава. Бераг нізкі, пясчаны, з зараснікамі трыснягу і чароту. На ўсходзе возера Нарач злучаецца вузкім пралівам з возерам Мястра. Паважаныя дзеці, зараз уважліва слухаем першы сказ і записываем яго. Чырвоны радочак. Нарач – самае вялікае возера Беларусі. Чырвоны радочак. Нарач – самае вялікае возера Беларусі. Самае вялікае возера Беларусі. Правяраем першы сказ. Нарач – самае вялікае возера Беларусі. Чырвоны радок. На паўднёвым усходзе з возера выцякае рэчка Нарач. Яе мясцовыя жыхары называюць нарачанкай. Чырвоны радок. На паўднёвым усходзе з возера выцякае рэчка Нарач. З возера выцякае рэчка Нарач. Яе мясцовыя жыхары, працягваецца сказ, яе мясцовыя жыхары называюць нарачанкай.
Правяраем сказ. На паўднёвым усходзе з возера выцякае рэчка Нарач. Яе мясцовыя жыхары называюць нарачанкай. Звілістай стужкай прабіраецца рэчка сярод топкага балота, якое зарасло хмызнякамі, аерам і чаротам. Звілістай стужкай прабіраецца рэчка сярод топкага балота. Топкага балота, якое зарасло хмызнякамі. Аерам і чаротам. Правяраем гэты сказ. Звілістай стужкай прабіраецца рэчка сярод топкага балота, якое зарасло хмызнякамі, аерам і чаротам. Чырвоны радок. На поўначы бераг возера закругляецца, набывае форму чашы, якая да краёў напоўнена вадой. Чырвоны радок. На поўначы бераг возера закругляецца. На поўначы бераг возера закругляецца. Набывае форму чашы. Форму чашы, якая да краёў. Напоўнена вадой. Правяраем сказ. На поўначы бераг возера закругляецца, набывае форму чашы, якая да краёў напоўнена вадой. З усходняга боку віднеецца паўз возера дарога, абапал якой высяцца сосны. Записываем новы сказ. З усходняга боку віднеецца
виднеется паўз возера дорога. Паўз возера дорога. Абапал якой? Абапал якой? Высяцца сосны. Абапал якой высяцца сосны. Правяраем сказ. З усходняга боку віднеецца паўз возера дорога, абапал якой высяцца сосны. Справа цягнецца сухі сасновы бор. Записываем. Справа тягнется. Справа тягнется сухий сосновый бор. Справа тягнется сухий сосновый бор. Еще раз проверяем сказ. Справа тягнется сухий сосновый бор. Чырвоны радок. На паўднёвым беразе лясоў няма. Чырвоны радок. На паўднёвым беразе на паўднёвым беразе лясоў няма. Проверяем сказ. На паўднёвым беразе лясоў няма. Да вады апускаюцца спадзістыя ўзгоркі, на якіх расце толькі трава. Да вады опускаются до воды опускаются спадистые узгорки. Спадистые узгорки, на якіх расце толькі трава. На якіх расце толькі трава. Проверяем сказ. До воды опускаются спадистые узгорки, на якіх расце толькі трава. Бераг нізкі, пясчаны, з зараснікамі трыснягу і чароту. Бераг нізкі. Пясчаны. Бераг нізкі, пясчаны, з зараснікамі. Трыснягу і чароту.
Бераг нізкі, пясчаны, з зараснікамі трыснягу і чароту. Яшчэ раз правераем сказ. Бераг нізкі, пясчаны, з зараснікамі трыснягу і чароту. Чырвоны радочак. Слухаем уважліва апошні сказ. На ўсходзе возера Нарыч злучаецца вузкім пралівам з возерам Мястра. Чырвоны радок. На ўсходзе возера Нарач злучаецца вузкім пралівам з возерам Мястра. Правяраем сказ. На ўсходзе возера Нарыч злучаецца вузкім пралівам з возерам Мястра. А зараз уважліва правяраем увесь дыктант. Беларускае мора. Нарач – самае вялікае возера Беларусі. На паўднёвым усходзе з возера выцякае рэчка Нарач. Яе мясцовыя жыхары называюць нарачанкай. Звілістай стужкай прабіраецца рэчка сярод топкага балота, якое зарасло хмызнякамі, аерам і чаротам. На поўначы бераг возера закругляецца, набывае форму чашы, якая да краёў напоўнена вадой. З усходняга боку віднеецца паўз возера дарога, абапал якой высяцца сосны. Справа цягнецца сухі сасновы бор. На паўднёвым беразе лясоў няма. Да вады апускаюцца спадзістыя ўзгоркі, на якіх расце толькі трава. Бераг нізкі, пясчаны, з зараснікамі трыснягу і чароту. На ўсходзе возера Нарач злучаецца вузкім пралівам з возерам Мястра. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, я спадзяюся, што вы напісалі гэты дыктант добра. Перад тым, як яго праверыць, я хачу, каб вы звярнулі ўвагу на экран і паглядзелі на словы, якія, магчыма, вам дагэтуль былі невядомымі. Хмызнякі перакладаецца на рускую мову як кустарнікі, зараслі. Аер – гэта расліна, якая расце
у плыткіх месцах, па берагах ціхіх заток і павольна бягучых рэк, азёр. Аер перакладаецца на рускую мову як аір. Чарот – гэта высокая травяністая расліна сямейства асаковых, якая расце у вадзе рэк, азёр, на балотах. Чарот перакладаецца на рускую мову як слова камыш. Стужка у нашым тэксце ужываецца ў пераносным значэнні. Абазначае тое, што ўецца, цягнецца вузкай доўгай паласой. Звілістай стужкай прабіраецца рэчка. Віднеецца паўз возера. Прыназоўнік паўз перакладаецца на рускую мову предлогам через. Абапал перакладаем на беларускую мову па абеім старанам, з абеіх старон. Трыснёг – гэта вадзяная ці балотная шматгадовая расліна сямейства злакаў з раскідзістай мяцёлкай і каленчатым пустацелым або губчатым сцяблом. Трыснёг перакладаецца на рускую мову як траснік. Спадзяюся, усе гэтыя словы вы запомніце і ў наступны раз з лёгкасцю напішаце іх правільна. Зараз на экране з'явіцца дыктант для таго, каб вы змаглі яго праверыць. Правяраем не толькі правільнасць напісання кожнага слова, кожнай літары, а таксама і знакі прыпынку. Дзякуй вам за ўвагу!